святло віри принеси, Богу вічного мудройці, прославлені хвала, і Отцу і Сину разом, Творцу вічного життя, Духу, що от їх походить, на Отцу вічного святла. Амен. Молимся. Боже, Ты в наисвятейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановать святые таямницы Твоего тела и крови, как мы завсёды отчували в себе плен Твоего откупления, які живеш и володариш с Богом Отцом у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Аминь. Хай буде Бог прославленный, хай славится имя Его святое, хай буде прославленный Иисус Христос, соправдный Бог и человек соправдный, хай буде возвеличено имя Христово, хай буде прославлено найсвятейшее сердце Иисуса, хай буде прославлена найдорожейшая кровь Иисуса, хай буде возвеличенный Иисус Христос у найсвятейшем сакраменте, хай буде прославленный Дух Святый Утешитель, хай буде ушанована найсвятейшая Панна Мария, хай буде ушанована її святої беззаганної зачаті, хай буде ушанована повної хвали її у небо взяті, хай буде ушанована ім'я Марії Панни і Маті, хай буде ушанований святий Юзеф, її пречистий обранник, хай славиться Бог у своїх анgelах і всіх святих. Аминь. Будь завсёды похваленный, всеми нами прославленный, найсвятейший сакрамент, наш небесный тестамент. Будь завсёды похваленный, всеми нами прославленный, найсвятейший сакрамент, наш небесный тестамент. Будь завсёды похваленный, всеми нами прославленный, найсвятейший сакрамент.
вічне і світло. У Тройці маєш ти життя, дай нам любові щодрий дар, у наших серцях пробивай. У ранку хвалimy Тебе и молимся працновому се, дозвольша нам прийти туди, где Ты сам щастя для святих. Хвала Отцу нехай завжди, і Сину, і Духу разом з ним. Учитель зноситься от нас, і зараз, і у вічний час. Amen. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Збираемся на святую мшу, ужо гэта нядзельная ўрачыстасць, нядзельная Эўхарыстыя. Падчас гэтай імшы молімся за памерлых Софью Варакса, Марыю Кавалеўскую, першую гадавіну, Іван, Анатолій і Ірына Буднік, Юзефа і Эдуард Богдан, Мікалай Жыжыч, Александр Маісейчык, Александр Навіцкі. А каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, для великой хвалы Твоей. Пане Боже, молодару небесный, Боже, вышел всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сине Отця, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління нашої, який сидиш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо Тобі Ти святий, Тобі Ти наш Пан, Тобі Ти найперший, Ісу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся. Боже, Ты праз прыніжэнне Твайго Сына падняў палае чалавецтва.
одари своих верных святою радостью, и учини, каб вызволенные из неволи граху, яны досягнули вечного счастья. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живи и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Аминь. Читание книги пророка Исаия. «Радуйтесь радом из Иерусалима и веселитесь у им, у всех, кто любит его. Радостно веселитесь разом с им, у всех, кто плакал над им. Как вы кормились и наслаждались удосталь трудей его с утешением, как вы упивались и наполнялись осолодой трудей его славы. Вот так каже Пан. Вось я зберу до его спокой, як раку, и хвалу народу, як полноводный поток. Вас будут кормить и носить на руках, и на коленях будут пестить вас. Як гости сутешая матери, так я буду сутешать вас, и вы отримаете сутешение у Иерусалима. Убачите и усутешится ваше сердце, и кости ваши расквитнеют, як трава, и откроется рука Пана слугам Егоным». Это Слово Божие. Воскликни Богу, вся земля, воскликни Богу, вся земля, воскликни Богу, вся земля, спевайте про славу Его на имя, прославляйте Его хвалу, скажите Богу, які грозні справи Твої. Воскликни Богу, вся земля, нехай поклонится Тобі, вся земля і співає Тобі, нехай прославляє ім'я Твоє. Прийдіть і убачте справи Бога, грозные справы Его над сынами человечими. Воскликни Богу, вся земля, и Он сменил море в сушу, пешу перешли раку, и радовались тому им, и Он владарить своей моци навеки. Воскликни Богу, вся земля. Все, кто боится Бога, придите и послухайте. Я расскажу вам, что Он учинил для моей души. Благословенный Бог, який не откинул моей молитвы и не позбавил меня милосердности своей. Воскликни Богу, вся земля. Читання послання святого апостола Павла до Галатов. Браты, няхай я не буду хвалиться нічим, акрамя крыжа нашого Пана Єзуса Христа, праз якого свет укрыжаваны для мяне, а я для свету. Бо не абразанне нічога не значыць, не адсутнасць абразання, але только новое стварэнне. І над усімі, хто будзе паступаць паводле гэтага правіла, спокой и милосердность, а таксама над Израилем Божьим. Урэшце, няхай ніхто не абцяжарвае мяне, бо я ношу не тело, на теле своим раны Иисуса. Ласка нашего Пана Иисуса Христа с Духом вашим, браты. Аминь.
Гэта Слова Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Нехай владарить у серцях ваших спокой Христовий, Слово Христа нехай живе у вас во всей полноте. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Луки. Хвала Тобі, Пані. У той час Пан призначив 72 інших вучняв і послав їх по двоє перед собою у кожний город і місце, куди сам хотів істи. І сказав їм: «Жниво сапраўды вялікае, а работников мало. Тому просите Господара жнива, каб послал работников на жниво свое. Идите, вось я посылаю вас, як ягнят сярод ваўкоў. Не бярыце ні машны, ні торбы, ні сандаляў, і ў дарозе нікога не вітайце. У якім дом не ўвайшлі, спачатку кажыце: спакой гэтаму дому. І калі будзе там сын спакою, то на ім спачне ваш спакой. Калі ж не, то вернецца да вас. Заставайцеся ў тым доме, ешце і піце, што ёсць у іх, бо работнік заслугоўвае платы сваёй. Не пераходзьце з дома ў дом, і калі прыйдзеце ў які горад і прымуць вас, ешце, што вам пададуць, і аздараўляйце ў ім хворых і кажыце: наблізілася да вас валадарства Божае». Гэта Слова Пана. Присядьте на хвилинку. Мы чуем у Евангелии, як Jesús кліча, апрача 12 апостолаў, іншых вучняў. У гэтым перакладзе сказано 70, што іх было 72. Некаторыя тэксты, рукапісы падаюць, што іх было 70. Гэтыя вучні, напэўна, паколькі для яўрэяў былі важныя лічбы, абазначалі, калі 12 апостолаў адсылаюць нас да 12 кален ізраільскіх. Значыць, 12 апостолаў як бы абазначаюць новы выбраны народ, хрысціянскі народ. І што некаторыя хрысціяне будуць пакліканы з яўрэяў. Але у старажытнасці яўрэі лічылі, што ёсць на свеце, апрача яўрэяў, яшчэ 70 народаў. Такое было іх перакананне. І гэтыя вучні, яны як бы увасабляюць тых, хто пасланы да ўсіх іншых народаў, да хрысціян, якія будуць выбраны не з яўрэяў, як яны самі казалі, з язычнікаў, з паганаў. Jesús ідзе, і яго слова нясецца іншым людзям праз іншых людзей таксама. Гэтыя 70 вучняў, 72 вучні, яны выходзяць па двое. І куды яны ідуць? У кожны горад і месца, куды Jesús сам хацеў ісці. Яны ідуць, можна па-іншаму сказаць, у Христовым абліччы, у Христовай прысутнасці, і ідуць па двое. Місія Хрыста найлепш прапаведуецца у супольнасці, а два чалавекі – гэта ўжо нейкая супольнасць. І паміж гэтымі двума чалавекамі няма канкурэнцыі, бо калі яны дзейнічаюць менавіта ў прысутнасці Jesúsa, яны не канкурэнты, не дзейнічаюць так, што каб дыскрэдытаваць іншага прапаведніка. Яны дзейнічаюць
у імя Божае. «Я пасылаю вас, як ягнят сярод ваўкоў», кажа Езус тым, каго Ён высылае прапаведаваць. Мы ўсе ў нейкім сэнсе прапаведнікі, не толькі святары, не толькі духавенства, тым больш, што святар не дойдзе да кожнага чалавека. Ёсць людзі, якія ходзяць міма касцёла, і святара яны нават не захочуць убачыць, можа быць, таму што маюць ужо нейкія стэрэатыпы сфармаваныя пра касцёл, пра духавенства, і святару нават будзе цяжка дастукацца да такога чалавека. А інакш той, хто побач з ім працуе ці жыве. Таму мы ўсе ў нейкім сэнсе запрошаны прапаведаваць. Як казаў святы Францішак, да пропаведзі запрошаны ўсе. Некаторыя нават словам, а некаторыя могуць прапаведаваць сваім жыццём, напрыклад. Пасланыя прапаведнікі Божай навіны, як ягняты сярод ваўкоў. І сапраўды ў свеце расказваць пра Хрыста складана, жыць згодна з Хрыстовай складана жыць згодна з Хрыстовай навукай. Мы сустракаемся з асуджэннем, з непрыняццем, можа, часамі ў лепшым выпадку са спачуваннем, які ты бедны, што ты верыш у Бога, табе, напэўна, нічога няма, не можна, ніякай радасці няма ў тваім жыцці. Такія ёсць стэрэатыпы сярод людзей. Езус кажа таксама сваім вучням: «Не бярыце ні машны, ні торбы, ні сандаляў, і ў дарозе нікога не вітайце». Нікога не вітайце на Бліжнім Усходзе гэта абазначала сустрэць нейкага чалавека, некага прахожага, мінака. Быў абавязак заўсёды з ім пагаварыць, нават прыабняць яго. Езус як бы кажа: няхай гэтыя чалавечыя адносіны не перашкаджаюць вам быць Божымі вучнямі і Божымі прапаведнікамі. І прапаведуючы Хрыста, не спрабуйце прыцягнуць да сябе нейкага чалавека. Яго трэба пазнаёміць з Богам і з Езусам, а не заняць у яго жыцці месца Хрыста. Не бярыце як бы нічога лішняга. Той, хто прапаведуе, атрымае сваю нейкую адплату за гэтую сваю пропаведь, за гэтае сваё служэнне Хрысту, але гэтыя матэрыяльныя рэчы, матэрыяльная нейкая падзяка ці нейкі матэрыяльны дабрабыт не павінны быць самамэтай, каб не захінуць сабою самога Езуса. Некаторыя прымалі Хрыстовых вучняў, гэтых 72 ці 12 апосталаў, некаторыя адкідалі, але шчасце прапаведнікаў Божых было ў тым, што пропаведзь гучыць, што Божае Слова, Божая праўда, яна па свеце распаўсюджваецца. Можа, няма натоўпаў, якія сёння мы тут расказалі нейкую пропаведь, вы дома нешта сказалі ці на працы, не будзе на наступны дзень тут у 3 разы болей чалавек, не будзе. Але паспяховасць пропаведзі ў тым, што мы зрабілі, што маглі. А іншы чалавек сам адказвае за свае выбары і што ён зробіць з гэтым Божым насеннем, ці дасць яму ў сваім сэрцы прарасці, ці не. Христос жа быў найлепшым прапаведнікам і рабіў цуды. І ўсё адно людзі спачатку крычалі, што гэта Месія, а праз некаторы час гэтыя ж самыя людзі забыліся і пра цуды, і пра гэтыя прыгожыя пропаведзі Хрыста, прыгожыя параўнанні. Калі чалавек не хоча, яго ніяк мы не прымусім жыць праведным жыццём. А калі б спрабавалі прымусіць, то самі б, напэўна, рабілі вялікую памылку ці нават грэх. Бо бывае такое, што хтосьці там ці ў святара пытаецца, ці
некага іншага, вот, там дзеці не ходзяць, дарослыя дзеці не ходзяць да касцёла. А сам, можа быць, гэты чалавек зусім недаўна таксама да касцёла не хадзіў. Ніякія аргументы яго не маглі пераканаць, пакуль ён сам не захацеў. Мы ведаем гісторыю святой Монікі, маці святога Аўгустына, якая доўга малілася за свайго сына. Але пакуль у святым Аўгустыне не знайшлося гэтае жаданне адказаць на Божы заклік, нішто яго не магло прымусіць адкрываць вось гэтае Божае Слова. Тым больш, што мы часамі перажываем за грахі іншых людзей, што яны грашаць, але і самі таксама пры гэтым з'яўляемся грэшнікамі. Значыць, штосьці нам яшчэ перашкаджае перамяніць нашае жыццё. Штосьці яшчэ нас робіць нявольнікамі грахоў. Магчыма, нежаданне падпарадкоўвацца Богу і прыняць ягоныя ласкі, які Ён для нас падрыхтаваў. Таму просім сёння ў Бога, каб мы маглі паслужыць Яму, як Яго інструменты, каб гэтую навіну добрую навіну несці іншым людзям. А гэта вялікая радасць, ні з чым, напэўна, непараўнальная, прывесці нейкага чалавека да Хрыста. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога. Да Бога, які шчодра торвае нас сваімі дарамі, скіруем нашыя малітвы. Молімся за ўсіх біскупаў, каб яны плённа працавалі на карысць евангелізацыі свету. Цябе просім. Молімся за тых, хто прысвяціў сваё жыццё абвяшчэнню добрай навіны, каб яны маглі ўбачыць плён сваёй працы і напоўніліся Божай радасцю. Цябе просім. Молімся ў інтэнцыі гэтай святой мшы за памерлых Сафію Варакса, Марыю Кавалеўскую першую гадавіну, Івана Анатолія і Ірыну Буднік, Юзефу і Эдуарда Богдан, Мікалая Жыжыч, Александра Майсейчык, Александра Навіцкага. Цябе просім. Молімся за нас сабраных, каб мы умелі распазнаваць Божую волю і з радасцю яе выконвалі. Цябе просім. Божа, крыніца жыцця і святасці, выслухай нашыя просьбы і ўчыні, каб мы адноўлены эмоцыю Тваёй ласкі маглі верна Табе служыць. Праз Хрыста, Пана нашага. Наши дари
що складаєм на алтар Тобі. З вірою і надією, Пані, просим, а дари любую, хай душа Тобой живе. Дай познать нам волю Твою, Пане, хочем жить поводле слов Твоих. Без Тебе мы был мизерный, марный, в темры без Тебе блукаем, шлях нам освети. Просим, дай нам ласку Твою, Пане, поможи нам до Тебе прийти. Хочем быть с Тобою в небе разом, Твою величие, могутность вечно как хвалить. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец усемогутный. Боже наш Ojcze, niechaj nas oczyścić ахвяра, якую мы Тебе складаем, и нехай з дня ў дзень вядзе нас да жыцця, што чакае нас у небе, праз Христа Пана нашага. Аминь. Пан з вами, И с Духом Твоим, у гору серце. уснуло зимы Павана. Подякуем Пану Богу нашему. Благо и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён сваім нараджэннем з Девы Мары адарыў чалавецтва новым жыццём, сваёю мукою знішчыў нашыя грахі. Паўстаннем з мёртвых даў нам удзел у жыцці вечным, а ўзыходзячы да Цябе, Ойча, адчыніў нам брамы неба. Таму з анёламі і святымі мы абвяшчаем Твою хвалу, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана».
Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юсафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юсафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Jesúsa Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, осмельваемся казаць: Ойча наш, который есть у небе, святигися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, яку небе дала и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні наše, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Jesúsa Христа. Пане Jesú Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі наše, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце ближняму знак супакою. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся
себе грехи світу, одари нас упокоїм. Вось баранок Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благословленное покликанное на вечеру ягоную. Пане, я не варта, каб Ты увайшоў на мяне, але скажы толькі слова, і будзе здароўна душа. Господи, я не варты, каб до мяне ўвайшоў. Ды своим словом душу обновишь, мяне уратуешь зноў. Тело и кроў пакіну, нам грешным споживать. Крошишь сы хлеба, сыходишь с неба, как нам ратунком стать. Крошишь сы хлеба, сыходишь с неба, как нам ратунком стать. Ласка усіх крыніца, Збаўца і лікар наш. Праз свої рани їх сукаханы, оздоровляєш нас. Словом удориш силу, каб болі не грашив. Дай же мне, Боже, каб день свой кожны я у Твоей ласцы жил. Дай же мне, Боже, каб день свой кожны я у Твоей ласцы жил. Толькі Табе хочу я тут на землі служить, а потым вечно в небе беспечно со мною Христе жить. Духом Святым и Словом Божьим меня учи. Вятила дару на шлях свой правый, кожный мой крок и чин. Вятила дару на шлях свой правый, кожный мой крок и чин. Дякуєм Тобі, Боже наш, бо Ти ось добрий. Дякуєм Тобі, Пане, алілуя. Дякуєм Тобі, Ісус, за Твою любов святую. Дякуєм Тобі, Пане, алілуя. Дякуєм Тобі, Дух Святий, за світло і сутішення. Дякуєм Тобі, Пане, алілуя. Молимся. Умацаванные такими великими дарами, просим Тебе, Пане, учини, каб мы атрымалі збавенныя ласки и няспынна Тебе прославляли, праз Христа Пана нашага. Аминь. Святый Архангеле Михайле, Бережи нас у
Калі ласка, присядьте, паслухаем аб'явы. У літургіі успамінаем у пятніцу 11 ліпеня свята святого Бенедикта Абата, апекуна Європи. Святая імша ў Стоўбцах у панядзелак у 19, у аўторак у 9, у сераду і чацвер у 19, у пятніцу у 9, у суботу у 9 і 19, у нядзелю, як звычайна, у 11 і 18, у Ацэдзе ў 9, у Новым Свершні ў 13, у Жацерве ў 16 гадзін. 12 ліпеня о 18 гадзіне набажэнства ў гонар айца Фабіяна. Дзякуем за ахвяраванні і працы пры касцёле. Удзячныя ўсім пілігрымам за паездку на фэст у Буцлаў. У Ларкум заахвочваем набываць новы часопіс «Аве Марія», дзённік святой Фаўстыны, цікавая кніга «Таинство примирения» пра споведь, малітоўнік для хворых у Мацу і Пані, малітоўнік для сем'яў «Сям'я калыска любові». Для ружанцовых колаў прывезлі камплекты таямніц святога ружанца. Кожная ружа можа набыць новы камплект. Дзякую за супольную малітву, прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить и стережет всемогутный Бог, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокої Христа. Дякуем Пану Богу. Фабіяні наш чудотворця, став печері оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Фабіяні наш чудотворця, став печері оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Фабіяні наш чудотворця, став печері оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугов Твоїх, які побожним євангельським життям і відданим служенням поширяють серед братов і сестер познання ім'я Твоєго святого, обвящаючи Слово Твоє і уділяючи святые сакраменти, а дрелацької хвали алтара слугу Твоєго, айца Фабіяна, заступника Стовпецького, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу айчину від нападків злого духа. Праз Христа, Пана нашого. Амен. Тяби услышим, Пана прославлена, словами шло, почула надаёла, благословленной Ты была названа, будь привитана. Тішишся, Панна, ти дарами с неба, Бог тебе ими одарил без меры, ласкою сягаешь той, что отримана от Бога Пана. Найсвятейший сакрамент,
тепер і завсюди, і на віки вічні. Амінь. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, тепер і завсюди, і на віки